Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Моя сённяшняя суразмоўца кажа, творчасць мусіць быць арыгінальнай, але ў наш час моднымі становяцца тыя, хто эпатажны. Гэта мне не заўсёды падабаецца. Для мяне важна быць шчырым у тым, што ты робіш. У нас у гасцях Наста Кудасова, паэтэса. Вітаю вас. Добрый день. Наста Кудасова, беларуская паэтэса, нарадзілася ў Рагачове, скончыла філалагічны факультэт і магістратуру Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Аўтар кніг паэзіі «Лісце маіх рук», «Рыбы», «Маё невымаўля». Вершы друкуюцца ў беларускіх перыядычных выданнях, альманахах, калектыўных зборніках. Наста Кудасова удзельніца розных літаратурных праектаў і паэтычных фестываляў. Творы перакладаліся на рускую, украінскую і балгарскую мовы. Пачнём з другой вашай цытаты. У юнацтве былі нейкія эксперыменты, але потым зразумела, што галоўнае – гэта шчырасць. Самае галоўнае, што я хочу сказаць, а як гэта скажу, класічна ці не, у прынцыпе, не так важна. Ну вось, я, конечно, таксама спавядаю шчырасць, но хаця сярод вашых калег немало людзей, якія шукаюць форму і глядзяць, галоўнае, каб форма была арыгінальная, каб было нешта па-новаму. Вот як вы ішлі да такой высновы, што важна не форма, а важна шчырасць? Мне здаецца, пакуль ты малады, табе здаецца, што табе чагосьці не хапае, і ты ўвесь час хочаш здавацца разумнейшым ці, можа, больш значным, і ты шукаеш, і ты прыцягваеш у творчасць нейкія такія рэчы, якія табе падаюцца крутымі, можа быць, больш нейкія такія фішкі, як зараз модна кажуць. І я таксама па гэтым шляху ішла і таксама шукала нейкія такія цікавосткі, якія б зрабілі мяне, можа быць, каб я вылучалася, каб я была заўважнай, каб я была не такой, як былі дагэтуль. Але потым, з цягам часу, я зразумела, што гэта ўсё, у прынцыпе, таксама надакучвае. І ва ўсе часы, усе творцы праходзяць гэты шлях, мне здаецца, ад простага да гэтага ускладнення самога сябе, а потым з гэтага ускладнення самога сябе трэба выйсці да простага самога сябе, звычайнага. І гэта нашмат больш цікава, чым ускладняцца. Адкінуць гэтыя ўсе наросты, зразумець, што там самая каштоўная сутнасць твая ў чым. Я, конечно, не ведаю, не могу так казаць прямо, але мне здаецца, што я все-таки цяпер рухаюся ў бок такой, як вы кажаце, так, больш шчырасці, простасці нейкай. Я стараюся не нагрувашчваць і не прыцягваць у творчасць нейкія занадта складаныя вобразы, скажем, якія будуць цікавыя толькі філолагам. Мне хочацца, каб мяне разумелі дзеці, таксама, каб у меня была такая творчасць, якую можна прачытаць і сваёй бабулі, і свайму сыну, і прафесару філалогіі, і кожны зразумее, што у гэтым нешта ёсць, і нешта ў гэтым знойдзе. Вось я аднойчы, памятаю, выступаў у адной студэнцкай аўдыторыі, падняўся хлопец і кажа: «Няўжо вы думаеце, што ў наш час трэба пісаць у рыфму?» То есть пошук нейкага новага, пошук нейкага арыгінальнага часам лічыцца галоўным, замест таго, каб сапраўды вершы краналі душу, каб яны былі блізкія сэрцу. Гэта ілюзія. Яшчэ ж Эклезіаст сказаў, што было, то і будзе, і што раней рабілася, то і будзе рабіцца. Чалавек увесь час паўтарае цыкл за цыклам адно і тое ж. Гэта памылкова думаць, што мы новыя і што мы можам рабіць нешта новае. Насамрэч, чалавек, ключавыя яго запыты унутраныя, яны, мне здаецца, вечныя і не залежаць ад таго, у якую ты эпоху пражываеш. Чалавеку патрэбны чалавек, чалавеку патрэбна любоў, цяпло, разуменне. І тое ж самае ў творчасці. Усё гэта занадта складанае не патрэбна нам. Мы можам і простымі, звычайнымі словамі, і тымі ж метадамі, якімі казалі да нас стагоддзі таму, мы можам усё тое ж самае прамаўляць, што нас хвалюе і цяпер. Мы такія ж, якімі былі і нашы продкі. Я веру так.
Наста, ну вот, наколькі я ведаю, вы пачыналі, як і многія вось у вашым узросце, на рускай мове. І вот прыйшлі да беларускай мовы. Вот як гэты шлях быў і чым ён вызначыўся? Цяжка сказаць, проста ў нейкі перыяд, можа быць, я стала больш так усведамляць сябе беларускай, калі там ўжо гадоў 13-14, ты падлетак, і ты ўжо пачынаеш цікавіцца жыццём навокал цябе, разумець, вот у якой ты краіне жывеш, што ты беларус, у табе там нейкі гонар абуджаецца. І я пачала спрабаваць пісаць па-беларуску, і я памятаю, што мяне мая настаўніца вельмі падтрымала, калі яна пабачыла верш на беларускай мове, сказала: «О, вот гэта сапраўды тваё, у гэтым нешта ёсць цікавае». Ну, маўляў, да. То есть вы адчулі менавіта вот суладнасць такую? Суладнасць такую, так, як бы да таго былі проста нейкія паўторы, ну, там не было нічога асаблівага такога, мне здаецца, чагосьці цікавага. А ўжо ў беларускіх тэкстах сапраўды, па-першае, я адкрыла для сябе такую крыніцу вялікую. Я магу з гэтай мовай рабіць усё, што захачу. Я яе адчуваю значна лепей. Хаця, здаецца, я па-руску шмат размаўляю ў жыцці, там, і з дзяцінства рускаму ведаю, але ўсё адно, як бы, родная беларуская, гэта нейкая вот крыніца чагосьці такога, нейкай памяці, можа быць, гэта нейкая памяць продкаў ці што. Мне, наадварот, падабаецца, што па-беларуску не ўсе размаўляюць, і што яна такая, вот, можа быць, яшчэ як бы недасканалая, там ёсць куды расці. Ты можаш нешта ў ёй прыдумваць, там, нейкі яе ўдасканальваць. Можаш у гэтай нетры мовы паглыбляцца. Як бы яна не забранзавела яшчэ, яна вот жывая ў нас. Мы яе ствараем зараз. Мы сучасні. Ну, гэта зразумела. Дзякуй. Вось усё-такі яшчэ адну цытату. Я заўважыла, што на слыху звычайна тыя аўтары, якія самі пра сябе неяк там распавядаюць у сацыяльных сетках, увесь час прыцягваюць да сябе ўвагу. Ну, гэта трапна заўважана, і гэта значыць, што часам больш таленавітыя, больш яркія, больш глыбокія творцы застаюцца, скажам так, па-за кадрам. Такое ёсць. Бывае, часам адкрываеш для сябе нейкага паэта, які там усё жыццё піша, і думаеш: боже мой, я ніколі не чула гэтага імя, таму што нас усе кажуць пра адных і тых жа. І бывае вельмі шкада. Но я ўсё-такі веру, што час неяк на свае месцы расставіць, як бы пакажа, хто там чаго варты. Іншая справа, што калі чалавек вот жывы, яму зараз патрэбная увага, і чалавеку зараз у гэты момант, пакуль ён жывы, патрэбнае, мабыць, нейкае прызнанне все-таки, каб ён адчуваў, што ён тут патрэбны. Канешне, часам бывае вот несправядліва, што ты вымушаны ўвесь час, і я сама па сабе адчуваю, трэба ўвесь час пра сябе нагадваць, дзесьці з'яўляцца, каб цябе бачылі, чулі, каб ты недзе там нешта там у тых жа сацыяльных сетках, да, нейкія славы прывітанні, таму што калі ты проста сыходзіш з гэтай прасторы інфармацыйнай, пра цябе вельмі хутка забываюцца. Ну, час хуткі, ўсё вельмі хутка. Ну, то есть самому пра сябе клапаціцца, любіць сябе любімага. Так, без гэтага ніяк. Ну, можа быць, у меру, канешне, тут жа як бы заўсёды павінна быць нейкая мяжа, каб не самазакахацца, да, і каб гэта не нарцысізм быў. Але ўсё-такі так, сапраўды трэба нейкую цану сабе ведаць і так умець сябе прэзентаваць, мне здаецца. У наш час гэта важна. Наста, вы жывіце ў Рагачове, ну, горад гэты слынны, горад гэты звязаны з імем Караткевіча, і вы прызнаецеся, я вельмі люблю маленькія гарады, бо ў іх ёсць сваё аблічча. У такіх месцах ёсць адчуванне, што ты з горадам можаш пабыць тэт-а-тэт. Вы адчуваеце вот гэта ў Рагачове, так? Так, я адчуваю. Мне здаецца, вот у яго ёсць характар. Можа быць, у вялікіх гарадоў ёсць характар, нейкае аблічча, але у маленькіх сапраўды яны больш такія цэльныя, і ты адчуваеш, нібыта ты на спатканні прыйшоў да яго, да гэтага горада, ты можаш сам-насам з ім пабыць. Таму я люблю Рагачоў. Вот нават у Мінске я прыязджаю сюды, і мне зусім некамфортна. Я так увесь час на нейкай такой хуткасці не маёй. А вяртаюся дадому, я нібыта вот вяртаюся ў дом. Вот гэты горад, гэта вот мой дом, нейкае маё месца, дзе вот я адчуваю, што мяне вот гэтая глеба, гэта прастора разумее, прымае мяне, я з ёй сапраўды вот тэт-а-тэт, як бы гэта нашыя стасункі. Ну, на жаль, бывае так, што вот імя, слыннае імя, вот не ўсе гараджане адчуваюць, не ўсе гараджане ведаюць, што гэта імя. Ці адчуваецца прысутнасць імя Караткевіча ў Рагачове? Ну, мне здаецца, што адчуваецца, і вот апошнія гады ўсё больш адчуваецца. Па-першае, пачала нейкая праца адбывацца ў тым напрамку, каб зрабіць там музей у нашым горадзе. Вот зараз улады над гэтым працуюць, я ведаю, як бы, ну, таксама крыху у гэтым спрабую ўдзельнічаць неяк. Каб у нас быў музей, і каб у нас, ну, такі турыстычны маршрут там пракласці, каб людзі прыязджалі і бачылі гэтыя мясціны, дзе ён быў, дзе пісаў Караткевіч. То бок нейкая праца ідзе, увесь час, як бы, ну, мы рухаемся ў гэтым напрамку, мне падабаецца.
Так што я думаю, што хутка народ будзе ведаць лепш. Таму што яшчэ гадоў, можа быць, 30... Ну, вот нават я вучылася ў школе, мы зусім нічога не ведалі пра Караткевіча. Я нават не ведала, дзе гэты дом знаходзіўся, дзе жыў ягоны дзядзька, куды прыязджаў Владзімир Семёнович. Ён жа там напісаў. Там жа шмат усяго было напісана, так. А цяпер ужо экскурсіі ходзяць, там нейкія памятныя там камяні ўсталяваныя ў пэўных месцах, і ўжо за гэтым сочаць. Так, гэта ўсё культурваюць. Ну, карацей, сапраўды, так, цяпер у нас неяк так горад больш стаў прэзентабельны ў гэтым сэнсе. Настя, ну вот вы сказали, что хотелось бы писать так, каб разумели и близко адчували гэта и дорослые, и дети, и профессор, и школьник. Як ваши дети ставятся до вашей творчасці? Цяжка сказаць, чамусьці мы пра гэта не размаўляем. Яны проста ведаюць. Яны ведаюць, што мама... Яны ведаюць, што ў мяне ёсць там кнігі мае, яны іх спрабуюць чытаць, але пакуль яны, можа быць, не вельмі разумеюць гэтыя вершы, і мне здаецца, все-таки яны не могуць абстрагавацца ад таго, што я іх мама. Я памятаю, мне дачка аднойчы гартала нейкі часопіс з інтэрв'ю, і вот так все і чытала нешта там, і разглядала фотаздымкі, кажа, ну і што? Ну, як людзі чытаюць, вот яны ведаюць, што там наша мама, паэт. Але ж гэта наша мама, мы ж ведаем, што ты наша мама, гэта галоўнае. Ну, і таму для іх, мабыць, гэта творчасць, гэта ўсё нейкая моя праца, як быццам бы нешта такое, ім гэта не цікава. Ім галоўнае, што вот мама. Кажа, мы ж ведаем цябе сапраўдную, ты ж вот наша мама дома, вот такая ты, а не такая, як у часопісе. Ну, гэта, напэўна, самае галоўнае, што мама найвышэйшая пасада для дзяцей, найвышэйшае імя для дзяцей. Гэта так і патрэбна. У нас апытанка і бліц-апытанне, якое мы арганізоўваем для кожнага госця нашай праграмы. Калі ласка, прадоўжыце такую фразу «Беларусь – гэта». Гэта мая зямля, мае сябры, мае продкі, бацькі. Па-першае, людзі, якіх я люблю, і вот гэта мае любімыя мясціны, мае рэкі, азёры і дрэвы мае, якія мяне выгадавалі. Ну, якія культурныя з'явы, на ваш погляд, застануцца ў гісторыі нашай праз 100, скажам, гадоў? Ой, гэта я баюся загадваць. Шчыра кажучы, вот цяпер такі час інфармацыйна насычаны, столькі ўсяго адбываецца, мне нават немагчыма ўявіць, што застанецца. Ну, спадзяюся, што ўсё-такі застанецца добрае нешта. Калі б раптам у вас была такая магчымасць, з якой бы выдатнай асобай вы хацелі бы сустрэцца і паразмаўляць? Я з нейкага часу пазбягаю сустрэч з асобамі, якімі захапляюся. Ну, гістарычная асоба, это можа быць тая, з якой віртуальна вы можаце толькі размаўляць і сустракацца. Калі б можна было, магчыма, я б хацела спаткацца з Андрэем Тарковскім. Ну, якога ўжо няма, але вот калі уявіць, што вот я там трапіла ў мінулае, мне б хацелася з ім пагаварыць. А так, як бы ёсць у мяне сучаснікі такія, якіх вельмі паважаю, такія асобы проста, ну, для мяне аўтарытэтныя, але я, ну, баюся, можа быць, расчаравацца ў нейкім сэнсе ці што. Я лічу, што аўтарытэты павінны быць абавязкова, і, ну, няхай гэта будзе крыху такая зачараванасць. Можа быць, я не буду ведаць, які чалавек насамрэч, але мне і не трэба ведаць, які ён там у жыцці ёсць. Хай гэта будзе мой аўтарытэт. Дзякую. Назавіце, калі ласка, 3 кнігі, якія варта прачытаць кожнаму беларусу, і што вы зараз чытаеце? Я проста чалавек, які вельмі шмат чым захапляецца, і я так вот у адзін момант я раю нешта адно, у другі я раю нешта другое. Ну, што зараз чытаеце? Вот можа зараз, быць, якраз тую кніжку? А зараз я чытаю кнігу Ганны Севярынец «Гасцініца Бельгія». Вот я там падарыла, мне вельмі спадабалася першая, і вот я чытаю цяпер і другую кнігу. Ну, яна цікава даследуе нашу гісторыю і робіць нешта такое на сучасны лад. І яшчэ мне падабаецца, што яна школьная настаўніца, і ў кнігах гэта таксама адчуваецца, што піша школьны настаўнік. Такі, які от вельмі умее там размаўляць, як я казала, з усімі, да, і з дарослымі, і з дзецьмі. Чаго, ну, не так шмат у сучаснасці. Ну і апошняе пытанне нашай апытанкі, што для вас беларуская мова? Ох, беларуская мова. Гэта крыніца натхнення, і гэта нейкая такая мова моя вельмі інтымная, якая не для ўсіх. Менавіта таму гэта мова паэзіі. Скажам, праз гэтую мову я трымаю сувязь, ну, з чымсьці, баюся пафасных словаў, з чымсьці большым, да, з чымсьці вышэйшым, вот я трымаю сувязь менавіта праз гэтую мову. Я люблю мовы, я вучу іншыя мовы. Мова заўсёды гэта нейкая твая новая іпастась, да, нейкі новы вобраз для цябе. Але беларуская мова гэта сапраўды штосьці такое сакральнае,
недатыкальная. Мабыць, так. Ну што ж, дзякуй за тое, што вы прыехалі да нас, прывітанне вашаму роднаму Рагачову. Дзякуй. А я нагадаю нашым сённяшнім гледачам, што госцей нашага эфіру была паэтэса Наста Кудасава. Усяго найлепшага, да пабачэння.